Bon antago nalciui. Добрый дзень усім. Як вы ведаеце, я займаюся мовай эсперанта. На гэтым канале ў мяне былі іншыя відэа, звязаныя з эсперанта. Былі некаторыя песні на гэтай мове, ранейшыя спробы рабіць урокі мовы эсперанта, а таксама ў мяне быў падкаст на канале «Цёмны лёс», які я вам раю паглядзець, дзе я падрабязна расказваў, што гэта за мова, пра яе супольнасць, яе культуру і гісторыю. Але сёння я б хацеў пагаварыць пра тое, як гэтая мова змяніла маё жыццё, як яна змяніла мой светапогляд. Справа ў тым, што да таго, як я пазнаёміўся з мовай эсперанта, я лічыў, што нацыянальныя мовы, ці, напрыклад, беларуская мова, яны, скажам так, не вельмі патрэбныя. Кожны раз, калі я прыязджаў у Беларусь, я бачыў гэтыя шыльды на беларускай мове, і ў мяне было пытанне, навошта патрэбныя гэтыя шыльды на нейкай мове, на якой ніхто не размаўляе. І так я думаў да таго часу, як я пазнаёміўся з мовай эсперанта. А мова эсперанта, для тых, хто зусім нічога не ведае, гэта мова, створаная штучна, то бок плянавая мова, для міжнароднай камунікацыі. Яна не належыць пэўнаму народу, пэўнай нацыі і не дае камусьці пераваг у зносінах. Гэта вельмі важна. Я думаю, што магчымасць сустракацца людзям розных народаў, якія гавораць на розных мовах на нейтральным грунце. І я даведаўся праз майго настаўніка літаратуры пра гэтую мову. Я пачаў яе вывучаць, яна мяне вельмі захапіла, зацікавіла, і я, дзякуючы эсперанта, патрапіў на моўны фестываль. А што такое моўны фестываль? Моўны фестываль – гэта імпрэза, якую прыдумалі ва Францыі, эсперантысты Францыі. Таму што ва Францыі ёсць шмат нацыянальных меншасцяў, якія не прызнаюцца дзяржавай. То бок іх мовы не маюць афіцыйнага статусу, і яны там не выкладаюцца, людзі пра іх мала ведаюць, і дзяржава ім не спрыяе. І эсперантысты вырашылі распавесці свету, распавесці Францыі, французам самім пра разнастайнасць і іхняй краіны, і моўна-культурную разнастайнасць усяго свету. І затым гэтыя фестывалі таксама патрапілі і ў іншыя краіны. І вось пабываўшы на тым фестывалі, я пабачыў людзей, я пазнаёўся з людзьмі вельмі натхнёнымі, якія займаюцца сваёй роднай мовай, сваёй роднай культурай, напрыклад, чувашскай, ці, напрыклад, удмурцкай, татарскай. І я пабачыў, як для іх гэта важна захоўваць сваё, захоўваць тыя скарбы, тое цікавае, што яны маюць у сваім народзе, але і не толькі захоўваць, але яшчэ на падставе гэтага досведу былых пакаленняў ствараць і новую культуру. І я чуў, што гэта вельмі важна. І мне зрабілася быццам бы сорамна праз тое, што я думаў пра беларускую мову. Мне захацелася таксама ведаць беларускую мову, мову маіх продкаў. Я стаў цікавіцца беларускай мовай і вывучаць яе. То бок мая любоў да беларускай мовы, яна з'явілася праз мову эсперанта. І гэта яшчэ не ўсё. Фактычна, дзякуючы мове эсперанта, я маю столькі сяброў з розных краінаў свету, з якімі мы размаўляем кожны дзень. І ніхто з маіх знаёмых па-за колам эсперантыстаў не мае столькі сувязяў за мяжой з самымі рознымі краінамі. Дык і не толькі праз інтэрнэт. Дзякуючы мове эсперанта, сёлета я наведаў 12 краінаў Еўропы. 12 краінаў. І ў кожнай з гэтых краінаў я знаходзіў сяброў. У кожнай з гэтых краінаў я знаходзіў людзей, якія былі гатовыя даць мне прытулак, паказаць мне свой горад, распавесці нешта цікавае, паказаць такія месцы, якія б я сам не знайшоў. І таксама сёлета мне давялося пабываць на міжнародным эсперанта-кангрэсе ў Літуве. Як вы ведаеце, Літува – гэта невялікая балтыйская краіна. І ў свеце мала што ведаюць пра яе. То бок, людзі амаль нічога не ведаюць пра гэтую краіну, але дзякуючы эсперанта-кангрэсу сотні маладых людзей, сотні натхнённых людзей, якія цікавяцца нечым у жыцці, так скажам,
неардынарным, актыўных. Яны наведалі гэтую краіну. Яны пабывалі ў розных цікавых мясцінах. Яны пабачылі мясцовыя традыцыі, пакаштавалі мясцовыя стравы, даведаліся больш пра гэтую краіну, і гэтыя веды яны панясуць потым з сабой у Афрыку, у Амерыку, у Азію, у іншыя краіны Еўропы, у розныя куточкі свету. І пасля таго, як я гэта пабачыў сам на ўласныя вочы, я зразумеў, што мне проста сумна, што ў Беларусі няма свайго руху мовы эсперанта. Таму што, магчыма, хоць гэта і невялічкая суполка людзей, всяго некалькі мільёнаў па ўсім свеце, але яна вельмі актыўная, і гэта таксама спосаб расказаць пра сябе ўсяму свету. А ў Беларусі проста няма руху мовы эсперанта. Беларусь, бадай што, адзіная краіна ў Еўропе, дзе няма эсперантыстаў. Ну, прынамсі, няма нейкай супольнасці актыўнай. Можа, ёсць некалькі чалавек? І гэта вельмі сумна, таму што гістарычна эсперанта вельмі шчыльна звязаная з Беларусю. Сам стваральнік мовы эсперанта Людвіг Лазар Заменгоф шмат гадоў свайго жыцця пражыў на Беларусі. І мне б вельмі хацелася гэта выправіць. Мне б хацелася, каб і беларусы праз мову эсперанта маглі расказваць пра сябе свету. Каб калі-небудзь у Беларусі таксама магчыма было зладзіць падобную імпрэзу. Каб людзі з усяго свету прыехалі ў Беларусь і пазнаёміліся з нашай краінай. І тады, я спадзяюся, нарэшце Беларусь зможа заняць свой пачэсны пасад між народамі, як аб гэтым пісаў Янка Купала. Таму што зараз пра Беларусь ведаюць вельмі мала. І вельмі часта можна пачуць такія думкі, што Беларусь, гэта прыкладна як Расея, ці дзе гэта ўвогуле. І таму я вырашыў зрабіць курс мовы эсперанта тут, на Ютубе, базавы курс мовы эсперанта на беларускай мове. Курс будзе складацца з 10 урокаў. Гэта будзе базавы курс, які дазволіць бліжэй пазнаёміцца з гэтай мовай. У ім будуць асноўныя матэрыялы пра граматыку, пра фанетыку. Яны насамрэч даволі простыя. А таксама будзе хатняе заданне і будзе суполка ў тэлеграме з абмеркаваннем, і дзе можна будзе пабачыць гэтыя тэксты, практыкаванні. Я вельмі спадзяюся, што знойдуцца людзі, якім гэта будзе цікава, што знойдуцца людзі, якія гатовы будуць падтрымаць гэтую ініцыятыву. Таму усіх вас я запрашаю на мой курс мовы эсперанта і вельмі спадзяюся, што дзякуючы гэтаму свет зможа даведацца больш пра Беларусь. Do mi invitas ĉiujn vin al Esperantujo kaj ĝis revido.